Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Прывітанне, пры мікрафоне Артём Мартынович, а сёння мы пагаворым пра літаратуру. Вялікая пралетарская сексуальная рэвалюцыя, так называецца новая кніга Змітра Дзядзенкі, пісьменніка і супрацоўніка Еўрарадыё. Гэта дэтэктыў, у якім расследуецца забойства савецкай актывісткі і прастытуткі. Падзеі ў творы разгортваюцца на фоне сексуальнай рэвалюцыі, якая ў тыя часы разгарнулася ў нашай краіне. І Зміцер Дзядзенка ў нас сёння ў гасцях. Прывітанне. Прывітанне. Зміцер, па часе кніга супала з выхадам даследавання Гужалоўскага, якое якраз і тычыцца сексуальнай рэвалюцыі. Выйшла пасля выхаду даследавання. Чаму менавіта так? Можа, нешта ўзялі адтуль? Гэта было фантастычнае супадзенне, таму што 1,5 года таму, калі я закончыў пісаць першы варыянт кнігі, чарнавік, умоўна сказаўшы, паставіў кропку, на наступны дзень чытаю на Тутбаі артыкул Дзяніса Марціновіча, які па даследаванні Гужалоўскага, якое тады яшчэ не выйшла кнігай, якое толькі рыхтавалася, таксама рабіў артыкул пра сексуальную рэвалюцыю ў Беларусі ў 20-х годах. Гэта, напэўна, тэма проста такая, што называецца, насілася ў паветры. Паглядзець на 20-е гады не з традыцыйнага гледзяшча, як у нас звыклі, там, беларусізацыя, прышчэпаўшчына, там, канец 20-х — это калектывізацыя, а вот з такой трошку нетрадыцыйнай кропкі. А падзеі ў кнізе пачынаюцца з забойства прастытуткі. Гэта такі, вобраз часу, бо мы ведаем, што ёсць і кінастужка-прастытутка. Так, да 27-го году у Беларусі прастытуцыя не пераследавалася. Прастытуцыя існавала легальна, пераследавалі толькі сутэнёраў. Вось. А так, в прынцыпе, абсалютна ўсё это такое, вобраз часу. Можа быць, даводзілася працаваць у нейкіх архівах гістарычных, каб у гэтыя звесткі ўзяць, што менавіта адбывалася тады? Не столькі, мабыць, у архівах, колькі з прэсай 20-х гадоў, колькі з даследаваннямі. Вось я троху перажываю, што кніга Гужалоўскага пісалася якраз у той час, калі і мая. Так бы, можа, я і адтуль нешта скарыстаў. Дарэчы, галоўная гераіня, якую забіваюць у кнізе, ці існавала яна рэальна, ці гэты вобраз такі? Абсалютна ніякага прататыпу, ніякай рэальнай асобы, але увогуле самая гэтая ідэя зрабіць твор па матывах гэтай сексуальнай рэвалюцыі 20-х гадоў з'явілася ў мяне даўнавата ўжо, калі я вывучаў дзейнасць аршанскай філіі маладняка. Аршанскія маладнякоўцы выпусцілі 7 нумароў часопісу свайго, і ў адным з гэтых нумароў ёсць апавяданне, якраз прысвечанае гэтай сексуальнай рэвалюцыі тагачаснай, апісанае тагачасным чалавекам, з тагачаснага гледзяча, з тагачасных пазіцыяў. Яно, паколькі я это ўсё чытаў на пачатку 90-х, у Савецкі Саюз тады якраз прыйшла чарговая сексуальная рэвалюцыя, а тое, што за савецкім часам папросту так выцяснялася на перыферыю. Там апісвалася жанчына, якая жыве з 2 мужчынамі. Апісвалася як натуральная такая з'ява, як абсалютна нармальная. Вось. Гэта быў такі першы штуршок. Вось. А так сама гераіня абсалютна выдуманая. І таму Валянціна Мачуга, тая самая савецкая актывістка, фактычна жыла з 2 мужчынамі. То бок у яе быў муж, з якім яна жыла, і быў палюбоўнік, да якога на час ад часу хадзіла. Прычым абсалютна не хаваючыся, абсалютна, так сказаць, легальна. Бо гэта быў вялізны такі эксперымент 20-х гадоў, калі савецкая ўлада, бальшавікі фактычна ламалі сям'ю. Сям'я лічылася перажыткам буржуазнага часу, і таму усялякія сексуальныя эксперыменты
у грамадстве вельмі былі шырока распаўсюджаныя. Дарэчы, вось гэта яе два мужчыны. Адзін з іх супрацоўнік музея, другі вайсковец. Муж вайсковец, палюбоўнік супрацоўнік музея. Гэта можа такі нейкі вобраз, што вось жанчына сыходзіць ад нечага старога да нечага новага, да? То бок вобраз такога вайскоўца, які там ваяваў за савецкую ўладу, і тут проста інтэлігентны чалавек, з якім ёй цікава. Я думаю, што гэта хай чытачы самі для сябе вырашаюць. А чаму, дарэчы, падзеі разгортваюцца менавіта ў Воршы? На той момант, можа быць, гэта было такое месца гістарычна цікавае менавіта ў 20-е гады. 20-е гады савецкая Беларусь — гэта палова цяперашняй Беларусі, і Ворша была адным з буйных цэнтраў. Гэта быў акруговы горад, акруга гэта болей, чым цяперашнія раёны. Таму ў Аршанскую акругу ўваходзілі, напрыклад, тыя самыя горкі, якія цяпер асобны райцэнтр. Так, гэта быў такі значны вялікі горад. Зноў жа вяртаючыся да маладнякоўцаў, там існавала філія маладняка, адна з некалькіх філіяў, вельмі значная для самой арганізацыі, вельмі шмат дзейнічала, вот выпусціла 7 нумароў часопісаў. У маёй аповесці таксама маладнякоўцы там вельмі значную ролю адыгрываюць, вельмі вялікі ўдзел у творы. Для мяне якраз вось было цікава таксама паглядзець на тую эпоху, на маладнякоўцаў, ну, скажем, не на самых вядомых, самых выбітных, але тых, которые былі у другім, можа быць, у трэцім шэразе. Ну і па-трэцяе, для мяне Ворша цікавая, бо я там нарадзіўся, гэта моя радзіма, я там магу апераваць у пейзажах, у падзеях, у героях, у гістарычных персанажах. Дарэчы, адзін з герояў гэтага твору прадстаўнік АДПУ, які вось вядзе і следства па двух забойствах, і мае агента ў гэтай філіі маладняка. Наколькі ў той момант вось роля АДПУ такая была, гэта ж яшчэ не 30-е гады, каб накіроўваць агентаў у літаратурны асяродак? Агентаў ДПУ, а папярэдніца іхная ЧК накіроўвала адразу ад свайго з'яўлення, накіроўвала адразу паўсюль. Напрыканцы 90-х, на пачатку 2000-х у Расіі Распен выдавецтва выдала вельмі шмат дакументаў тых часоў, вось якраз ад 17-го недзе да 35-го году, па розных напрамках, там, напрыклад, ВЧК АДПУ ў вёсцы, там па партыях. І калі глядзець па дзейнасці ЧК, потым АДПУ, іх агенты літаральна кожны тыдзень там дасылалі свае даносы, што людзі кажуць на рынках, што людзі кажуць там на заводах. То бок літаральна вот яны збіралі чуткі, плёткі, показкі, это ўсё клалася ў даносы. Это была вельмі шырокая сетка. Ну, напэўна, пазней яна стала большая, хаця з улікам таго, што пазней пачаліся ўсе гэтыя масавыя арышты, дзе людзей прымушалі абгаворваць адзін аднаго, то, можа, самая сетка агентаў не дужа істотна павялічылася. Зміцер, а ў кнігі ёсць абмежаванне па ўзросту, бо ўсё ж з сексуальнай рэвалюцыі маем справу. Ну, выдавец не паставіў абмежаванне. Калі да такіх сцэн падыходзіць, ці шмат іх у творы? Ну, ёсць трошку. Ну, сексуальная ж рэвалюцыя, як інакш, так, сапраўды. Там яшчэ вядзецца гаворка пра раскол філіі маладняка ў Воршы. Ці сапраўды ён меў месца?
Ну, не тое, каб раскол. Аршанскія маладнякоўцы гэта была вельмі цікавая такая філія, заснаваная, прыехалі, значыцца, маладыя Дубоўка, Крапіва, заснавалі філію маладняка. Маўляў, мы вот вам тут, хлопцы, дапамогу акажам. У першым нумары аршанскага маладняка Дубоўка нават надрукаваўся пад жаночым псеўданімам Ганна Аршыца. А потым там вельмі такая вырасла добрая змена. У горадскай акадэміі працаваў Максім Гарэцкі, літаратар з дарэвалюцыйным стажам вялікім. Вось. Працаваў Міхась Ганчарык, які таксама яшчэ пачынаў пісаць да рэвалюцыі. Гэта былі такія літаратары сталага веку. Там жа працаваў Юрка Гаўрук, чалавек з вельмі такой высокай еўрапейскай, можна сказаць, адукацыі, перакладчык, літаратар, паэт. І вся гэтая філія, яна не столькі... Ну, частка этой філіі, скажем, не столькі была маладнякоўскага напрамку, колькі хінулася ўжо да узвышэнскіх пазіцый, такой літаратурнай эстэтыкі, не проста пралетарская нейкая літаратура, а ставіліся перад сабой такія больш высокія мэты, не даць кожнаму ў рукі асадку і сказаць пішы, а ствараць сапраўдную высокую літаратуру якасную. Вось. І сапраўды там было памкненне гэтай горадскай часткі, куды ўваходзілі людзі з больш высокім узроўнем літаратуры, яны сапраўды былі, імкнуліся трошку так фармальна хаця б адасобіцца, але ну, фактычна такога не было. Дзе можна на сёння кнігу набыць, як пачытаць? На сёння кнігу можна набыць толькі ў інтэрнэце. Ёсць такі сайт кнігарня Бай. Гэта адзінае месца, дзе сёння можна набыць кнігу. Выдавецтва Андрэя Янушкевіча, якое так і называецца, выдавецтва Янушкевіч, выдала яе, там гэтая кніга вот на кнігарні Бай распаўсюджваецца. Кошт сімвалічны, 3 рублі. 3 рублі. Зміцер, а цікава яшчэ, вось, ну, я акрэсліў для сябе гэта як ўсё ж гістарычны дэтэктыў. Вось наколькі ў такім жанры ўжо працавалі раней у Беларусі, наколькі ён можа быць запатрабаваны? Пачынаць ад Караткевіча? Можна і ад Караткевіча, можна і раней. Ну, наконт раней я не ведаю. Ну, Караткевіч, Кастусь Тарасаў, Міраслаў Шайбак з Максімам Клімковічам рабілі. Наколькі запатрабаваны, я не ведаю. У нас даследаванні рынку кніжнага не вядуцца зусім. То бок абсалютна. Вось, ну, я спадзяюся, што будзе цікава. Гэта не класічны дэтэктыў у такім ангельскім такім класічным стылі, дзе абмежаванае кола удзельнікаў, там замкнёны пакой, умоўна сказаўшы, і трэба выбраць. Ну, таму я яго так абазначу, як крымінал у рытмах нэпа. Можа быць, ужо ёсць нейкія планы далей над нечым папрацаваць, і можа таксама гэта будзе ў гэтым жа жанры? У гэтым жа. І ў гэту ж эпоху, у 20-е гады. Ну і таксама такі крымінал з забойствамі, з кроўю. А чаму менавіта 20-е гады? Вельмі цікавая эпоха. Вельмі цікавая эпоха, калі у самім грамадстве адбываюцца такія тэктанічныя змены, калі змяняецца, ну, практычна ад самага верху да самага нізу ўсё. Вось. І, скажем, ну, мне это цікава, гэта эпоха.
Дзякуй вялікі. Нагадаем, у нас у гасцях сёння быў Зміцер Дзядзенка, у якога вось нядаўна выйшла кніга «Вялікая пралетарская сексуальная рэвалюцыя». Дзякуй вялікі. По полям в стиле Windows